Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Уводзіць каранцін у школах і вышэйшых навучальных установах пакуль не плануецца. Міністэрства аховы здароўя з такой ініцыятывай не выступае, нават наадварот, а Міністэрства адукацыі на такой меры не настойвае. Ну, прынамсі, публічна. Ці трэба ўводзіць каранцін, ці не, і як настаўнікам у такім выпадку праводзіць навучанне дыстанцыйна, мы сёння і абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. А гэта старшыня таварыства беларускай школы Тамара Мацкевіч і галоўны рэдактар Еўрарадыё Павел Свярдлоў. Прывітанне ўсім. Не здзіўляйцеся, мы не прыхільнікі таго, каб цягнуць у эфір выключна супрацоўнікаў нашай рэдакцыі, але сёння такі адметны выпадак, таму што я сабраў адмыслова пессіміста увядзення карантына пессіміста і карантына аптыміста. Давайте вот для пачатку патлумачым, што гэта значыць такія тэрміны. Вы як ставіцеся да вот самой ідэі ўвядзення ці не ўвядзення каранціна у вышэйшых, увогуле ў навучальных установах? Я за тое, каб зараз каранцін увялі. Прынамсі, каля 50 краінаў і ўсе нашыя суседнія краіны ўвялі каранцін у школах. Відаць, яны чымсьці кіраваліся. І таму... То есть ваша аргументация такая, что 50 краінаў увялі каранцін, то тады і нам трэба? Не, тут больш складаныя. Я хачу, каб гэтым каранцінам запусціліся нейкія сацыяльныя працэсы. Вось. І выкарыстаць гэты каранавірус, я не вірусолог, самі разумееце, і наогул зараз, як бы, я не сказала, што это пандэмія, гэта інфадэмія, да? І таму вось у гэтых меркаваннях, якія зараз ёсць ва ўсіх сродках масавай інфармацыі, вельмі цяжка разабрацца. Вельмі цяжка разабрацца звычайнаму чалавеку нават з універсітэцкай сістэмнай адукацыі, такой, як у мяне. Калі там неанатолог тлумачыць, што нельга вітацца за рукі, да, ну, прыбачце, яго спецыялізацыя ад 0 до 24 дзён. Там, відаць, усе гэтыя пацыенты толькі за рукі і вітаюцца ягоныя, так? Але ён нам гаворыць з вялікай трыбуны, як это рабіць. Другі там чалавек, таксама не вірусолог, распавядае нам, як сябе паводзіць там, што браць, што не браць, што піць, што есці. Так, і таму разабрацца зараз вельмі цяжка. Вельмі цяжка. Шмат фейкаў, шмат ідзе... Ну, вы медыйшчыкі ведаеце, што паніка добра прадаецца, да? Вот паспрабуйце добрую навіну прадаць. Ну, мы такім не займаемся. Не, да Еўрарадыё мы тут як бы менш за ўсё прэтэнзій. Таму я не буду ўдавацца ў медыцынскія як бы частку гэтага пытання. Мне цікавіць сацыяльнае наступства. І мне здаецца, што вось гэты вот каранцін мог запусціць вельмі шмат пазітыўных працэсаў у нашым грамадстве. Давайте гэта крыху пазней. Павел, чаму тады атрымліваецца вы прыхільнік ідэі не аб'яўляць каранцін? Чаму? Ну так, я лічу, што каранцін аб'яўляць не трэба, таму што, па-першае, ужо позна. Позна ў якім сэнсе? Позна абвяшчаць каранцін, каб нешта перадухіліць. Ужо каранцінам перадухіліць з'яўленне і распаўсюд каранавіруснай інфекцыі па тэрыторыі Беларусі не атрымаецца. Яна ўжо распаўсюджваецца. Ну, мы ведаем нейкія афіцыйныя прызнаныя выпадкі, ведаем, колькі людзей зараз праходзіць кантроль у структурах Міністэрства аховы здароўя, але колькі насамрэч носьбітаў мы не ведаем. Да? Інкубацыйны перыяд даволі доўгі, шмат людзей прыехала з іншых краінаў, шмат людзей праязджала праз іншыя краіны, са шмат кім яны кантактавалі, колькі рэальна зараз носьбітаў без сімптомаў, колькі ўжо хварэе без сімптомаў, мы зразумець не можам. І як бы таму перадухіліць каранцінам нічога не атрымаецца, затое каранцін можа вельмі добра супакоіць людзей, бо як людзі ўспрымаюць каранцін? Яны не так успрымаюць, як я зараз кажу. Яны ўспрымаюць каранцін, нехта за нас вырашыць, зробіць нам каранцін, ну і ўсё. Як бы, да, і паміма нас гэтая ўся зараза, інфекцыя і пройдзе. Дзяржава, нам людзі гэта кажуць на вулічных апытанках, дзяржава за нас паклапоціцца, ўсё там павырашаюць чыноўнікі, яшчэ царква,
я ж хожу ў царкву, малюсь супраць каранавіруса, і яшчэ калі не думаць пра каранавірус, дык каранавірус да мяне і не прывяжацца. Вось такімі настроямі у нас людзі ходзяць па вуліцах, і вось што яны рэальна думаюць. Таму я думаю, што каранцін як гэта такое мерапрыемства, якое проста расслабіць людзей, як мерапрыемства, якое ім дапаможа думаць, што все, за нас паклапаціліся, нам нічога не трэба рабіць, нічога не адбываецца, яго якраз таки уводзіць у Беларусі нельга, а трэба як мага больш якраз таки напіраць на сур'ёзнасць таго, што адбываецца, і на асабістую адказнасць. То бок вы, людзі, ўсё роўна будзеце з'яўляцца ў публічных месцах, на каранціне ці без. Адны пойдуць на каранцін, іншыя не пойдуць на каранцін. І без асабістай адказнасці, без таго, каб правіл гігіены, прытрымлівацца іх, без таго, каб берагчы сябе, я не ведаю, без таго, каб уважліва сачыць, хто побач з табой, там, не ведаю, чихае, кашляе і гэтак далей, і нейкім чынам адварочвацца нават банальна, вось так. Без гэтага здароўя захаваць не атрымаецца. Вы згодны? Згодна, конечно, но я ж як бы апанент. Я згодна з усім, што сказаў Павел пра тое, што наша інфантыльнае грамадства, так? Але не згодна з тым, што каранцін гэта толькі супакоіць гэтае грамадства. Я гэта не ўбачыла, разумееце? Мне здаецца, што каранцін можа запусціць іншыя зусім працэсы. Глядзіце, я ўбачыла, калі вот это была прэс-канферэнцыя Міністэрства аховы здароўя, я ўбачыла па рэакцыі сацыяльных сетак, па рэакцыі людзей, можа, хтосьці і так рэагаваў, як Павел сказаў, а я бачыла вялікі недавер да уладаў наогул, да любых чыноўнікаў. І людзі больш зараз, яны бачаць, што нейкая ёсць небяспека, а тут нас супакойваюць. Больш за тое, пазіцыя міністэрства, паглядзіце, вы самі вінаватыя, народзец вінаваты, рукі не мые, разумееце? 70% рукі людзі не мыюць. Божа, беларусы, еўрапейская краіна, чыстая, нармальная нацыя, яны прыдумалі, яны ўжо на нас пераклалі адказнасць. Людзі гэтым супраціўляюцца. Мне здаецца, што зараз, калі яны зараз не ўводзяць каранцін, так, то учора была такая хваля ў сацыяльных сетках, бацькі сказалі, мы самі абвяшчаем каранцін. Дзеці гэтыя нашы, не дзяржаўныя дзеці. Мы іх не павядзем, рабіце, што хочаце, так? І адразу арганізавалася такіх шмат суполак, што будзем рабіць. Настаўнікі кажуць, мы ж гэтых дзяцей не кінем, нам жа трэба неяк вучыць. Расейцы таксама адкрылі свае, там таксама каранцін, яны адкрылі свае пляцоўкі адукацыйныя. У іх ёсць дыстанцыйнае навучанне, платнае дыстанцыйнае навучанне, і яны на гэты час адкрылі, і беларусы кажуць, давайте мы, можа, хоць на расейскіх будзем вучыцца. Я бачу ў гэтым вялікую небяспеку. Калі гэты каранцін альбо самаабвешчаны, альбо там нефармальны, ён ёсць ужо. Ён ёсць, яго абвясцілі бацькі. Ён працягнецца, і яны перасадзяць іх на расейскія платформы. Паглядзіце, гуманітарныя дакладныя навукі, там таксама ёсць як бы маніпуляцыі. Там, што Паўлаў вынайшоў радыё, там шмат фейкаў у фізіцы, я як фізік вам скажу. Папоў, ладно. Так. Ой, прабачце, Папоў. Так, прабачце. Так, не про то, да. Вось, Папоў вынайшоў радыё, там шмат ёсць фейкаў, але гэта не так небяспечна, як вось тая імперскасць, якой заражаны ўсе гуманітарныя навукі ў Расіі. І калі нашыя дзеці, не маючы сваіх рэсурсаў дыстанцыйнага навучання, перасядуць на гэтыя платформы, а вы ведаеце, што дзеці, падлеткі, там школа стварае карціну света, потым яе перарабіць вельмі ўжо цяжка. Вельмі цяжка, амаль немагчыма. Трэба, тыя псіхолагі кажуць, што трэба новыя патэрны побач выстройваць правільныя. І яны засвоюць гэтую скажоную расейскімі, так сказаць, уяўленнямі пра свет, гэтую карціну свету, я бачу, гэта вельмі небяспечна. І настаўнікі ўжо пра гэта клапоцяцца. Другое, самае важнае, што калі вот это вот інфантыльнае грамадства, усе аўтарытарныя рэжымы, яны небяспечныя, і яны з каранавірусам яны ўдвойчы небяспечныя, яны выкарыстоўваюць усё сабе на карысць. І калі зараз бацькі нарэшце, ім увесь час сказалі,
аддайце, мы самі будзем глядзець ваше дзіця, самі ведаем, чаму яго вучыць, як вучыць і ўсё. А цяпер у іх яны паставілі ў такую сітуацыю, што ага, нашыя дзеці гэта нашы праблемы. Першы раз бацькі зразумелі, што дзеці гэта іх дзеці, а не дзяржавы, трэці ребёнок мой, да? Іхныя дзеці, і іх трэба вучыць, за іх трэба браць адказнасць. Глядзіце, гэта можа запусціць такі працэс, што яны сёння возьмуць адказнасць за тое, што дзяцей трэба вучыць, чаму вучыць, як вучыць, яны будуць патрабаваць, а потом скажуць, а чаго вы лезеце з БРСМамі да нашых дзяцей? Слухайте, ну, але гэты працэс запускаецца якраз адсутнасцю каранціна. А я кажу, што ён ужо ёсць. Ну, і сэнс у тым, што гэты працэс запусціўся дзякуючы таму, што каранціна няма афіцыйна. Так, я згодна з вами. То бок, фактычна... Давайте мы да гэтага момента... Адсутнасць каранціна прыносіць карысць. Наконт платформаў мы яшчэ гэта абмяркуем. Я хацеў бы высветліць яшчэ адзін, Павел, з табой такі момант. Тут, дарэчы, нам пішуць, што у наступны раз, калі ласка, запрасіце на дыскусію о каранціне спецыяліста ад медыцыны, каб не слушаць розныя глупствы ад неспецыяліста Свердлова. Справа ў тым, што вы можете пачытаць афіцыйныя заявы нашага Міністэрства аховы здароўя, што яны там пішуць. І таму запрашаць афіцыйнага вірусолага, які працуе ў дзяржаўнай установе, ён ну, скажем, у лепшым выпадку працытуе тое, што напісалі ў прэс-рэлізе, ну і можа даць якія-небудзь парады. Шановны слухач, так мы зараз не размаўляем пра медыцыну увогуле. Так. Мы у тэмы, у якіх мы не маем досведу, у тым, як распаўсюджваецца вірус, што ён сябе ўяўляе, мы не лезем. Мы размаўляем пра тое, што адбываецца ў беларускім грамадстве. І ўжо пра гэта, калі ласка, не забараняйце нам паразмаўляць, таму што мы на гэта маем права, мы ўсё ж такі тут жывем і нешта, дзякаваць Богу, разумеем. Дарэчы, наколькі ёсць такая інфармацыя, што у нашых школах вучаць дзяцей каля 40% настаўніц, якія старэйшыя за 40 гадоў. А гэта, паводле прызнання Сусветная арганізацыя аховы здароўя, самая рызыкоўная група для захворвання каранавіруса. Там смяротнасць значна высокая. 40%. Прышло, каранціна не ўвялі, ідуць заняткі ў школе, прыходзіць дзіця, якому, можа, і няма вялікай небяспекі, як сцвярджае наша Міністэрства аховы здароўя, што сярод дзяцей смяротнасці няма, але ён носьбіт гэтай інфекцыі. Ён перадасць яе настаўніцы, якой 40+, і у яе канкрэтная небяспека ад гэтай хваробы памерці. Павел, это, дарэчы, супраць вашай прапановы не ўводзіць. Супраць прапановы, але тут трэба сказаць, што настаўніца можа, настаўніца, увогуле чалавек сталага веку можа заразіцца пры любых абставінах. Да? Не толькі ў школе, і ў іншых месцах, і ў краме, і ў паліклініцы, і ў абсалютна іншых розных месцах, куды ён пойдзе. То бок школа — это адно з месцаў. Вводзячы каранцін, так, мы выключаем гэтую магчымасць, гэты шлях, да? Але праз 2 тыдні, напрыклад, калі каранцін скончыцца, гэтыя настаўніцы і вучні ўсё роўна сустрэнуцца. Сустрэнуцца яны, а інкубацыйны перыяд, наўрад ці абвешчаны каранцін будзе трываць больш за 2 тыдні. Да? А за гэты час, напрыклад, некаторыя бацькі, якія не будуць на каранціне, яны прынясуць гэты каранавірус у свае сем'і. І я ўпэўнены, што школьнікі і студэнты, якія будуць сядзець па дамах, яны таксама не будуць безвылазна 2 тыдні сядзець дома. І зараз, канешне, кампутарныя гульні, вось гэта ўсё, і тэарэтычна ёсць магчымасць, каб яны дома прасядзелі. Але пачынаецца вясна, робіцца цёпла, уже неўзабаве можна будзе на вуліцу футбол гуляць і гэтак далей, і гэтак далей. І фудкорты, я так разумею, калі мы кажам пра каранцін ад адукацыі, фудкорты ніхто закрываць не збіраецца, а менавіта на фудкортах масава зараз тусуюцца беларускія школьнікі і там студэнты першых курсаў. І гэта ўсё роўна будзе распаўсюджвацца добра па-за сценамі школы і па-за сценамі універсітэта. Але у сем'ях все вернуцца ў школы, і мы атрымаем выбух, і нікуды гэтыя настаўнікі і настаўніцы не пазбегнуць заражэння, калі ізноў жа
не прадпрымаць нейкіх элементарных мер бяспекі. Да, Павел вяртаецца ізноўку до таго, што трэба самім больш уважліва ставіцца да ўсёй этой сітуацыі і асцерагацца. Спадарня Тамара, Костя, а вот все ж таки у такой ситуации, калі Министерство аховы здароўя і Министерство адукацыі чакаюць адмашки аднекуль там зверху наконт гэтага рашэння, все ж таки ці застаецца нейкая такая лазейка, каб школе асобна па рашэнню свайму ці там па рашэнні мясцовага там нейкага раённага аддзела адукацыі там ці вышэйшай навучальнай установе ці просто да там неважно кому, але прыняць рашэнне, што у нас уводзіцца карантин. А можна я пакуль Тацяна думае збіраецца Тамара, прабачце Тамара, ну вось адзін па памылках. Мне здаецца, што это самае паршывае ў гэтай сітуацыі, што ва ўсіх рэальна складаецца ўражанне, што нашыя чыноўнікі яны просто чакаюць адмашкі. То бок не ад іх залежыць. Вы казалі, у доктара трэба запрасіць. Не ад кампетэнцыі дактароў зараз залежыць, ці будзе уведзены карантин. Не ад кампетэнцыі чыноўнікаў ад адукацыі гэта залежыць. Нехта пісаў, што гэта залежыць канкрэтна ад таго, што вось на выходных, што адзін чалавек у краіне не лічыць вірус вірусам, не лічыць вірус нейкай рэальнай пагрозай. Як вось рэальна сёння раніцай ён казаў, ну мы і іншыя вірусы перажывалі, і это перажывем. Не трэба, типа, тут нам чаго-небудзь. Вось. І ад гэтага так прыкра, калі шчыра, ну, што гэта пытанне вырашаецца не нейкімі навуковымі метадамі. І ўсё, што яны пішуць, у прынцыпе, вось адчуваецца, што яны неяк імкнуцца вось абыходзіць тое, якімі фармулёкамі Мінадукацыі сёння сказала, ну, рэкамендуем зменшыць наведвальнасць, да? Пасля зменшыць наведвальнасць там нейкімі чужымі людзьмі дадалі. То бок не называць карантин карантинам, не называць нейкія рэкамендацыі больш-менш важкім. Да? Вось ад гэта робіцца найбольш прыкра. Тамара, перадаю вам слово, прабачце. Было добрае вельмі пытанне. Ці можа школа сама без вось гэтых усіх узроўняў? А ведаеце, мне таксама, што здаецца, што гэты каранавірус, каб яго не было, яго трэба было прыдумаць, каб ён запусціў гэты працэс. Каб настаўнікі таксама зразумелі, што за свае правы на жыццё хаця бы, трэба таксама весці барацьбу. У нас ёсць так бы званыя прафсаюзы, якія займаюцца не абаронай правоў працоўных, а там размеркаваннем, я не ведаю чаго, цукерак на Новый год, ці там... Ну, працэс работнікаў адукацыі. Так, путёвак. 1% ад заробку настаўніка пералічваюць. За што настаўнік плаціць? Вот зараз ёсць добрая нагода сказаць, ну-ка, прафсаюз, ну-ка, ты займіся сваімі справамі. А мы ўжо як-небудзь сабе купім білет у тэатр за тую прэмію, якую нам дадуць, так? Альбо вырашым самі, куды нам ісці. Ведаеце, таксама у менеджменце школы, у кіраванні, калі фармальна ў нас школа, юрыдычная асоба, ёсць кіраўнік школы, чаму не патрабаваць, напрыклад, пераводу ад кіраўніка, забраць раду школу, педнараду і патрабаваць, давайце мы адной школай зараз перайдзем на дыстанцыйнае навучанне. Ось альбо адным класам, альбо там, я не ведаю. Гэта таксама, гэта, ведаеце, это штуршок да самакіравання, а самакіраванне гэта падмурак дэмакратыі. Нас стрымлівалі, нам увесь час, вот вы таксама, Зміцер, кажаце, давайте, вот можа, аддзел адукацыі. Хто ён такі, гэты аддзел адукацыі? Это частка вертыкалі. Да яго звяртацца, гэта сябе не паважаць, разумееце? Трэба на месцах збірацца, вырашаць і рабіць. І таму, вот, глядзіце, сацыяльна адказныя бацькі могуць з'явіцца ў нас, і гэта будуць наступства. Сацыяльныя адказныя кіраўнікі, якія таксама будуць клапаціцца пра сваю школу, пра сваю установу, пра свае кадры, а не пра тое, што там пра іх скажа аддзел адукацыі. Калі яны не з'явяцца, яны зараз страцяць апошні свой аўтарытэт, так? Сацыяльна адказны бізнес таксама можа з'яўляцца і сацыяльна адказныя медыа. Разумееце? Мне здаецца, што это абсалютна нечаканыя наступствы ад вось гэтага пасажа суботняга, да, ці нядзельнага ад Міністэрства аховы здароўя, дзе было сказана, ну, фармальна пра тое, што мы вас не будзем ратаваць карантинам, да? Нема
падстаў дзеля того, каб калапаціцца пра вас настолькі, каб абвяшчаць каранцін. Ну, фармальна. Да? І вось гэта абсалютна нечаканае наступства. То бок, як бы пазіцыя чыноўнікаў: вы сябе ратуйце, але, калі ласка, ў нейкіх межах. Да? Вы, і гэтыя межы вы не перакрочваеце. Вось. Але калі людзі на месцах рэальна адчуваюць небяспеку за сваё жыццё, тыя ж самыя настаўнікі сталага веку, да? І фактычна за іх няма каму заступіцца, іх няма каму ратаваць і не хадзіць на працу яны не могуць, таму што ніякага каранціна няма і ніякай фармальнай падставы дзеля гэтага няма. Школьнікаў, я так разумею, бацькі могуць забраць проста заявай нейкай, да, там на тыдзень. Можна урэшце рэшт, калі я вучыўся ў школе, мама магла напісаць даведку. Ну, гэта тады. А цяпер, ведаеце, цяпер нашмат больш складана, таму што няма вызначанага такога, што можна, што нельга, разумееце? Таму што ёсць 18-й дэкрэт, где там придуць сацыяльныя службы і скажуць: у нас ёсць закон аб, як это, усеагульным не сярэдняй базавай адукацыі, і вы не выконваеце гэты закон, вы там дрэнны бацькі. Нават калі тыдзень усяго толькі, ну, да? Я не ведаю, гэта ж фармальнага нічога няма. У нас ёсць законы, але яны не выконваюцца. У нас ёсць закон на беларускамоўнае навучанне, паспрабуйце. У Канстытуцыі запісана, паспрабуйце яго адкрыць клас ці школу з беларускай мовы. Тое самае, што і тут. Індывідуальна вас могуць за вашыя погляды ціснуць тым, што мы забярем дзіця і гэтак далей. Но зараз я думаю, што у сувязі з гэтым каранавірусам гэта з'ява будзе масавая. І гэты указ, які рэпрэсіўны сам па сабе, так? Ён для, зноў жа, кіравання. Яго бацькі баяліся: ціха, мы ўжо ціха, а то нас там яшчэ будуць цягаць па гэтых камісіях, яшчэ там будуць паставіць на ўлік і гэтак далей, і там дзяцей забяруць у спецпрыёмнік. Ну, ведаеце, ціск такі па розных, не таму, што дзеці дрэнна дагледжаныя. То зараз ужо гэты каранавірус запусціў масавы, і гэты закон ужо ён так не будзе дзейнічаць. І ужо бацькі скажуць: мне все роўна, што вы там напішце. Мы не ходзім, і все. Але жыццё даражэйшае. Давайте зараз вернемся да магчымасці, калі раптам увядзецца гэты каранцін. Ці не увядзецца, а вот шмат бацькоў не адпусцяць сваіх дзяцей у школу. Але вучыцца трэба. Так. Я прыгадываю, мы былі ў школе, у адной звычайнай, здаецца, ці то ў Швецыі, ці то ў Фінляндіі, і я глядзеў, як вучацца. Сядзіць настаўніца з вялікім такім планшетам, сядзяць дзеці з планшетамі, яны там выконваюць заданні, яна ім праз свой планшет усе заданні дае, прычым у яе вот так вот такія акенцы невялічкія, яна бачыць твар кожнага вучня, бачыць, куды ён глядзіць, чым ён займаецца, ці ён у носе калупаецца, ці ён заданні робіць. З такой тэхналогіяй можна, настаўніца сядзіць дома ў сябе, дзеці ў сябе па дамах і працаваць. У нас IT-краіна. У нас, здаецца, былі закладзеныя нейкія грошы ў бюджэт Міністэрства адукацыі на тое, каб вот это вот усё, вся эта сістэма таксама у нас была распрацавана. Яна ёсць? Вось, гэта яшчэ адзін плюс. Бачыце, калі я аптыміст, я ўжо до канца аптыміст. Мне здаецца, што яшчэ адзін працэс гэты каранавірус запусціць. Мадэрнізацыі метадычна нашай школы. Таму што, глядзіце, яны ў 2011 прынялі кодекс. І адразу сказалі, што кодекс мы прынялі паспешна, яго вот літаральна праз паўгода мы падрыхтуем праўкі і ўнясем. Зараз 2020 год, 10 разоў яны праўкі падрыхтоўвалі, ні разу іх не ўнеслі. Кодекс састарэў. Больш за тое, тыя праўкі, якія яны так ці інакш пранікалі ў грамадства, там няма нават дыстанцыйнага навучання як формы ў кодексе. IT-краіна. І гэта ўсё, а за гэты час уяўляеце інфармацыйнае грамадства, колькі з'явілася новых тэхналогій. І даказана навукова, напрыклад, перакулены клас. Вы ведаеце, такая тэхналогія вельмі такая. Калі дзецям не тлумачыць настаўніцы новую тэму, і на ім дае відэа, там ролик паглядзець, самому пачытаць, а потым дзеці самі разбіраюцца на Ютубе, ім цікавей, чым настаўніцу слухаць. Там тым больш, там з анімацыяй штосьці можна, што якія-то працэсы там візуалізаваць, там паказаць, там калі гісторыя нейкія, там я не знаю, там паказаць нейкія помнікі, факты, там музеі, так. А з настаўнікамі яны толькі разбіраюць гэта.
разумееце. Гэта ўсё зразумела. Да, У нас яно ёсць, хоць... Яно, конечно, ёсць, но яно супраць закон. То есть настаўнікі ж нашыя не спяць у шапку. Яны ж чытаюць, ёсць змешаныя навучанне. Гэта змешаныя дыстанцыйныя плюс недыстанцыйныя. Ёсць такія настаўнікі, як Тацяна Глушакова, вон з Гомеля, з Гомельшчыны. Ёсць шмат настаўнікаў, якія выкарыстоўваюць дыстанцыйнае навучанне ўжо зараз са сваімі дзецьмі. Бо дзецям цікавей вучыцца ў сваім тэмпе і больш эфектыўна. Гэта не тое, што вы, як вы кажаце, вот я сяджу і ўсе глядзяць, аднаму захацелася ў прыбіральню. Дыстанцыйнае навучанне гэта прадугледжвае тое, што кожнае дзіця вучыцца, калі яму зручна і ў сваім тэмпе. Адзін хутка у штосьці разабраўся, ён раз і ўсё, ён паглядзеў гэтае відэа, разабраўся і ўсё. Як у нас у настаўніку інфо, зараз мы зрабілі, у нас ёсць вось гэтыя відэаурокі для паўгоду «Моя радзіма Беларусь» 4 класа. І масава падпісваюцца, я думаю, настаўнік інфо, гляджу, масавая падпіска пайшла. Нейкі вожак, нейкі там пупсік, нейкі яшчэ. Аказваецца, пішуць, ох, там для домашки смотрю, а у нас дети подписываются, четвероклассники подписываются на сайт для настаўнікаў, тому что там ёсць відэаўрок, яны іх вынайшлі, ім цікавей, чым настаўніцу слухаць, яны самі гэта вучацца. Чаму гэта не зрабіць? Добра, я згодны з вами ў тым, што ёсць такія настаўнікі, нават можа быць не адзінкі, а сотні такіх настаўнікаў. Але калі заўтра аб'яўляецца каранцін па ўсёй краіне, усе школы, усе класы сыходзяць у каранцін, я вам скажу, усім урокам можна вот так вот праводзіць ва ўсіх школах? Гэта падштурхне зноў жа патрабаваць у нашага міністэрства адукацыі рэальнай працы вот у IT-краіне. Не тое, што яны робяць на паперках, там вот мы там забаронім гаджеты, да? А рэальнай працы стварэння дыстанцыйнага навучання, я потым скажу, як яно яшчэ будзе выкарыстоўвацца, як это выкарыстоўваецца там у нашых суседзяў, рэальнай платформы. Але пакуль гэтая платформа не створана, я думаю, праз тыдзень саматугам як бы настаўнікі гэта ўсё зробяць. Па-першае, вы не забывайце, што гэтыя ўсе платформы расійскія, можа на 50% створаны беларусамі. У нас настолькі нізкія заробкі, што настаўнікі падпрацоўваюць. Вот, напрыклад, ёсць відеоурокі нет. Гэта Магілёўск, это на всю расійскае прадаецца по 500 рублёў расійскіх, гэтых відэаўрок или там комплект, я не ведаю дакладна, вон можна паглядзець на сайце. Гэта робяць нашы магілёўскія настаўнікі, разумееце? Гэта іх такая шабашка, каб зарабляць. Нашыя школы не купляюць, у нас грошай няма. Яны тут жа пераарыентуюцца, і мы зробім гэта для сваіх. Больш за тое, грамадзянская супольнасць, я дагавару, Дміцер, не дам вам слова. Я дагавару. Зараз одну хвіліну. У нас, вы ведаеце, дзедзе, а у адукацыі вельмі моцная грамадзянская супольнасць. Настаўнікі, яны салідарныя, яны самаарганізаваныя, яны праз тыдзень паадкрываюць у каго што ёсць. І праз тыдзень у нас будзе, гэта будзе не на дзяржаўнай платформе. Ёсць зараз шмат платформаў бясплатнай, той же Canvas, той же Moodle, і кожны паскідаецца, хтосьці возьме, ну не ведаю, таварыства беларускай школы, ці хтосьці яшчэ возьме, паскідае гэтыя урокі, пааткрывае і ўсё. І толькі будзем удасканаліць. Ну так вось, я як песіміст, не тое, што ў мяне ёсць нейкі аптымізм наконт таго, што дзяржава наша зразумее пра неабходнасць нейкай цэнтралізаванай платформы і возьмецца за яе распрацоўку. Як на мяне, то это будзе гіганцкі тэндэр, які нічым не скончыцца. Былі ўжо такія прыклады распрацоўкі платформаў там для камісійных крамаў, грошы сышлі некуды, платформы няма і гэтак далее. Электронныя дзённікі, тое самае адукацыя. Калі гэтым будзе займацца дзяржава, гэта будзе, ну, нешта састарэлае, недарэчнае, з кучай нейкіх недахопаў, і карыстацца, ну, я песіміст, памятаем, да? Карыстацца там будзе немагчыма. Тым больш, што сапраўды, Тамара сказала, ёсць платформы, якія дазваляюць зараз нейкім чынам планаваць адукацыю, нейкім чынам збіраць вучняў у групы. Господі, чатик у вайберы, на што я не люблю вайбер, але можна сабраць клас там і даваць заданні, і кідаць туды відосы, і казаць паглядзіце, і нейкім персанальным чынам праз той же самы вайбер прымаць залікі. Вельмі незручна будзе, але, як гэта сказаць, на
на безрыб'і, да, на худы канец, калі Я думаю, што калі раптам яшчэ што? больш зручна зробіць, чым тая дзяржава зрабіла за вялікія грошы. Ніхто ў нас на дзяржаву не спадзяецца, перастаньце вы. Ну, ведаеце, гледзячы па тым, што наша міністэрства адукацыі у IT-краіне не можа завесці сабе нармальны тэлеграм-канал. Не, ну, здаецца, завёлся ж. А я ўжо Нормальны, я кажу. сказалі, што ён ужо фейкавый. Да. Там адразу і пра Мінздароўя казалі, што фейкавы, а пра Мінадукацыі дагэтуль кажуць, што фейкавы, да? Так фейкавы. І гледзячы па тым, чым займаецца найперш Міністэрства адукацыі, гэта ваюе з рэпетытарамі і з... Так можна на сайт Міністэрства адукацыі зараз зайсці, паглядзець, якія ў нас самыя галоўныя праблемы вот гэтымі днямі апошнімі ў адукацыі. Мне здаецца, што слова каранавірус мы там на першым экране наўрад ці знойдзем увогуле. Але пытанне не ў гэтым. Калі я веру у нашых настаўнікаў, выкладчыкаў, якія змогуць арганізавацца, таму што ў школах, прынамсі, за такія зарплаты сапраўды працуюць энтузіасты, якім баліць за сваю справу. Яны зробяць. У такім выпадку узнікае пытанне, а навошта нам гэта міністэрства і гэтыя сотні, дзесяткі тысяч, прынамсі, чыноўнікаў розных узроўняў. Навошта нам міністр, што ён кажа? Розных узроўняў, якія атрымліваюць заробкі, Ну так. а па выніку ўсё потым павінны будуць на сваім энтузіазме ўсё адно рабіць настаўнік. Ну, ведаеце, калі вы кажаце, што пра міністэрства, што ў адукацыі у нас больш за 500 тысяч чалавек працуе ў сістэме адукацыі. І толькі 100 тысяч это настаўнікі. Ну, калі там усе браць усіх там і выкладчыкаў, і дырэктароў, і сакратарак, і гэтых, которые дашкольныя, і пазашкольныя, і постградуэйт, як это называется, адукацыя дарослых, то всяго 43% тых людзей, якія у адукацыі займаюцца адукацыяй. А што 57 робіць? Вот тым яны і займаюцца, кантралююць. Это, ну, як бы, вы ж бачыце. І таму мне здаецца, это рытарычнае пытанне. Трэба нам такое міністэрства? Альбо яно вымушана зараз займацца тым, што трэба рэальна, альбо, ну, як і далей будзе. Тамара, мне здаецца, што вы, вось, і Зміцер, вы прапановаеце абодва нейкі неправільны каранцін. Калі я вучыўся ў школе, я яшчэ памятаю, на каранцін мы просто на 2 тыдні сыходзілі. Ну, кожны сезон, калі вось гэта быў сезон рэспіраторных захворванняў, ну, не кожны, але даволі рэгулярна, там некалькі разоў чакалі, таму што это было проста сапраўды 2 тыдні. Вы што, зараз прапануеце, каб быў каранцін і пры гэтым нехта дыстанцыйна пачынаў некага вучыць і нехта пагодзіцца вучыцца, на вашу думку? Яшчэ адзін цікавы працэс запусціцца. Ведаеце, што бацькі аддавалі ў школу, і там яго як навучаць, а потым яны забіраюць яго ўжо ў 8 класе, а яго ўжо затупілі да такой ступені, што ні адзін рэпетытар да яго не праб'ецца. Не праб'ецца, так. Ён ужо складаць, адымаць не ўмее. І тут запускаецца наступны, што бацькі павінны адсочваць, і будзе як у Амерыцы. Бачыце, там ніколі настаўнікі, нашы настаўнікі, хто, калі дрэнна вучацца, настаўнікі вінаваты, так? Но там настаўнікі не сварацца на дзяцей. Ведаеце, яны адразу пішуць электронны ліст, што ваш там Боб, Роб не выконвае домашнее задание, не вучыцца. Я разумею, што гэта, відаць, рашэнне вашай сям'і. Калі ласка, я паважаю, вы напішыце, што гэта рашэнне вашай сям'і, і я да яго ніякіх прэтэнзій не буду мець. Фармальную адказнасць. Так. І гэта, ведаеце, і гэта вельмі правільна будзе. Вельмі правільна, калі зараз будзе... Это не той каранцін, як у нас, калі мы гулялі. Але я да чаго? Вось гэта вся сістэма запускаецца якраз у выпадку, калі афіцыйнага каранціна няма. Не, ён можа быць афіцыйны, но вучыцца... А тады ніхто не будзе вучыцца, а гэта каранцін. Чаму ніхто? Всё, да пабачэння, 2 тыдні свабоды. Калі ставіцца да гэтага, вот зараз мы вяртаемся да пытання сацыяльнай і асабістай адказнасці, пра якое ты казаў на самым пачатку. Калі да гэтага ставіцца як да дадатковых канікул, ну, як это заўжды было. І будзе. А калі ты ставішся да гэтага менавіта як да сітуацыі, калі ты ахоўваеш здароўе сваё і свайго дзіцяці, але гэта не адмяняе таго, што яму ж трэба
трэба думаць І пра сваё так. Вось будучае. сітуацыі гэта робіцца якраз тады, калі бацькі, да, бацька ці маці свядома дзеля аховы здароўя свайго дзіця, свайго здароўя і здароўя настаўніка забіраюць масава, да, забіраюць дзяцей са школ, і настаўнікі, каб не губляць гэты час, бо гэта ж ідзе вучэбны час, трэба засвоіць праграму. Яны пачынаюць выкручвацца, прыдумляць нешта, і з дапамогай тых жа бацькоў, дзяцей, месенджераў і тых платформ, якія існуюць, будаваць гэтую сістэму дыстанцыйнай адукацыі. Як кажуць у свеце праграмістаў з лайна і палак, але тым не менш можна збудаваць нешта, што запрацуе. Толькі ў тым выпадку, калі каранціна няма. Бо калі каранцін афіцыйна ёсць, все просто Не, пачакайце, калі каранцін розны ёсць. Каранцін это не той, які нас прыпынялі там на тыдзень, пакуль гэты ён таксама не пашкодзіць, і мы гулялі, так? Альбо зараз ёсць настаўнікі прапануюць, кажуць, пакуль мы яшчэ так як бы у такім разобраным стане, давайте мы перанясем веснавыя канікулы, во зараз дадзім тыдзень, вось каб яны перасунем, так, а потым вырашым, паглядзім, можа той вірус спадзе, а калі не спадзе, мы ўжо будзем рыхтаваць за гэты тыдзень нейкія платформы, думаць, ці мы на дыстанцыйныя пераходзім, ці мы бацькам кажам, шукайце рэпетытараў індывідуальна дзяцей вучыць. Мы ўжо павінны што-то сказаць. Але калі зараз... Ой, згубіла думку, ну ладно. Ну, я зразумеў, што ўсё адно трэба нам думаць, якім чынам вот ўсю гэтую праблему вырашаць, як з ёй змагацца, і асабліва не спадзявацца на міністэрства, дзяржавы і чыноўнікаў. А калі, Павел, вот прыслухацца да твайго меркавання і вот самому вот так вот забраць, то застаецца тым, вот, хто сам забярэ дзяцей, яшчэ дамовіцца са сваім кіраўніцтвам, каб яно таксама і бацькоў адпусціла на каранцін, каб з дзецьмі дома сядзець і займацца. Гэта, мне здаецца, абсолютно немагчыма. Можна я яшчэ... Все, на жаль, нам трэба завяршацца, таму наступным разам, я думаю, яшчэ будуць нагоды вярнуцца да этой тэмы. Тамара Мацкевіч, старшыня таварыства беларускай школы, Павел Свярдоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Да пабачэння. Всего доброго.